Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Хлопчики, як справи? Як здоров'я? Дякуй, справи видатні. І здоров'я у повному порядку. Дякуй. А тренировки ваші як? Лесик, ти навчився трохи гуляти у футбол? Я тренуюся. Максим вельми добрий наставник. Я вирішив, буду воротаром. Цудовний вибір. Частуйтеся, частуйтеся. Я і стол накрила, і присмаки подрихтувала. Дякую, Касечка, вельми приємно. А як твої справи? Я у повному порядку, але про мене зараз не обов'язково. Давайте розказуйте, що у вас відбулося. Да нічого не поспіло відбутися. Кася, мы с тобой учора увечері расстались, коли спать пошли. А, ну так, я забылася. А ти, Максим, задоволений тим, як твої канікули проходять? Видатно проходить. Я уже поспел и до бабули в гости съездить, и с сябрами погулять, и тренируюсь частей. Які ж ви у мене молодці. Не хлопчики, а просто цуд. Ой, я усе принесла. А про цукерки забылася. Почекайте, я хутка. А? Максим, ты не ведаешь, что это з нашей Касі? Нейкая яна занадто ветлівая. Не ведаю. Я вось аб чым думаю. Кася ў сваім новым абліччы гэта добра ці не вельмі? Чым нам яе суперветлівасць пагражае? Вось і я вернулася з обіцяними цукерками. Зараз будем пить чай і ласуватися. Кася, дякую вялікі, Але перш чым піць чай, ты павінна нам расказаць, што здарылася. А що здарилося? Нешта здарилося, а я пропустила? Може, кому потрібна моя допомога? Так я зараз побягу. Кася, Лесик питається, що з тобою здарилося. Со мной? Нічого, абсолютно нічого. Я у повному порядку. А може сьогодні день ветлівості, а ми гэтага не ведаем? Не, я калі учора до добраранка рыхтаваўся, віртуальны каляндар гартаў. Сёння ніякага свята ветлівасці няма. Кася, рассказывай, что ты придумала, чему сегодня такая ветливая? А у остатние дни я, значит, не ветливая, так? Ты ветлівая, але не такая. Добро, хлопчики, открою вам секрет. Я хочу быть як Капи... Ой, забылася. Як капитан? Ты хочешь стать капитаном? Капітанам чаго? Добраранкаўскай каманды? Хлопчики, спынитесь. Причем тут капитан? Ну, думайте, да поможите мне. Подкажите, а? Такая жывёла ёсць. Ты, Лесик, здаецца, калісьці у добраранку нас ёй знаёміў. Жывёла? Так. бы и казала. Ты маешь на увазе капібару. Фух, Лесик, ты малайчына. Менавіта про капібару я і кажу. Капибара? А что, яна вельми пригожая? И при чем тут ветливость? Кася, расскажи ўсё по парадку. Мы с гледачами ничего не разумеем. А ведаете что? Я стомилась быть ветливой. Давайте покуль чаю с присмаками попьем, мультик поглядим. А потом я вам расскажу, чему хочу быть як капибара. Мы не супраць. Сябры, зараз цікавы мультфільм, а потым не менш цікавая гісторыя ад Касі. Так што глядзім і чакаем. Сябры, Кася пообещала рассказать нам, чему яна вырашила быть подобной на капибару. И какая сувязь поміж капибарами и ветливостью? Вось глядите, что я знайшоў. Капибары. Яны вельми милые. Гэта самые вялікія грызуны на зямлі. Капибары вырастают до 60 сантиметров, вага их досягае 70 килограммов. Мне здаецца, яны падобныя на гігантскіх морскіх свінак. Усё так, хлопчики, грызуны вялікія, хутчэй милыя, чым грацыёзныя, але менавіта яны мой ідэал. Але чаму? И при чым тут ветлівасць? Я прочитала, что с капибарами усе жадаюць сябраваць. Як гэта усе? А вось так, усе. Капибары лічацца самыми дружалюбнымі і прыязнымі жывёламі ў свеце. Яны могуць пасябраваць нават з крокодиламі. І гэта факт. Пашукай, Лесик, фото і пакажы гледачам. Так, зараз. Знайшоў. Ха, нават немагчыма паверыць.
Можа, крокодил гэтую капібару боится? А чаго яе баяцца? Яна ж не драпежнік, яна корміцца толькі расліннай ежай. Тады ў чым сакрэт? А ў тым, што капібары настолькі спакойныя і ветлівыя жывёлы, што з імі ўсе жадаюць пасябраваць, як толькі ўбачыць. Паглядзіце на здымкі. Вось капібара катае на спіне маленькіх малпачак. А вось глядзіце, хлопчык гуляе з капібарай. Яна, як хатні сабачка, задаволена, што яе гладзяць. А вось капібара, якую клічуць чызкейк, адпачывае са сваім сябрам, сабачкам у прытулку для жывёл. Ведаеце, яна працуе там няняй, клапоціцца пра маленькіх гадаванцаў. Гэта сапраўды ўражвае. Я зразумеў, Кася, чаму ты сёння з раніцы была такой звышветлівай. Ты хочаш быць падобнай на капібару. Хочаш, каб з табой усе сябравалі, так? Сяброў мяне, безумоўна, хапае. Але сябраваць з усімі – гэта сапраўды талент. Як вы думаеце, хлопчыкі, у мяне атрымаецца? Для разумнай істоты, як кажа Лесік, няма нічога немагчымага. О, паглядзіце яшчэ на гэтых цудоўных жывёл. І птушкі іх не палохаюцца. І нават аленяня расказвае капібары на вушка нейкія свае сакрэцікі. О, а давайте завядзём капібару ў нас у добраранку. Тут написано, што ім падабаецца, калі ім чухаюць жывоцікі. І што яны лёгка сябруюць з іншымі хатнімі гадаванцамі, асабліва з сабакамі. І з імі можна гуляць на вуліцы. Не, Кася, лепш давай заплануем на канікулах, калі атрымаецца апынуцца там, дзе капібары жывуць, і пасябраваць з імі. Я згодная. Капібары абавязкова з намі пасябруюць. Яны ж у гэтым прафесіяналы. Максим, ты з намі? Я з задавальненнем пазнаёміўся бы з капібарамі, калі яны такія дружелюбныя і ніколі не злуюцца. З іх можна браць прыклад. Хлопчыкі, дамовіліся. Плануем падарожжа ў самым хуткім часе. А пакуль я запрашаю вас паназіраць за прыгодамі таксама вельмі абаяльных істот. Мультыплікацыйных. Сустракайце мімімішак! Мультфільм «Сябры». А вось адкажыце, сябры, вы баіцеся лячыць зубы? Я не баюся. О, ну ты храбры. Просто я іх яшчэ ніколі не лічыў. У мяне ўсе зубы здаровыя. Ну ты даеш, Макс. Ты, напэўна, ніколі не ясі нічога салодкага, так? Не так. Я ем столькі цукерак, колькі дазваляюць дарослыя, а яшчэ чышчу зубы раніцай і вечарам. Вельмі старанна. І яшчэ, ты, думаю, любіш моркву, так? І яблыкі, і тваражок. Гэта вельмі карысная ежа для зубак. А мне здаецца, у мяне зуб баліць. Але я ніякім разе не хачу ісці да стаматолага. Можа, пабаліць і перастане, а? Кася, гэта ты перастань. Нашы гледачы здзіўляюцца. Чаго гэта ты такая баяка? А ты чым дражніцца, прыдумай, як мне пераадолець свой страх. Гэта ж вельмі проста. Спачатку пагуляй са сваімі цацкамі ў доктара Айбаліта. Вылечы зубкі ім. Добра, я паспрабую. А чым яшчэ мне можна дапамагчы? А яшчэ можна паглядзець, як лечаць зубкі камусьці іншаму, напрыклад, Лесіку. Спадзяюся, у мяне з зубамі ўсё ў парадку. Але я схаджу з табой, Кася, да доктара. І калі мне трэба вылечыць які-небудзь зубік, я лёгка на гэта згаджуся. А ты паглядзіш і пераканаешся ў тым, што гэта зусім не страшна і не балюча. А на падарунак за тое, што я схаджу да стаматолага, я магу разлічваць? Вядома, мы разам пасля стаматолага можам, напрыклад, схадзіць у парк і там паесці марожанага. У цябе ж будуць ужо здаровыя зубкі, і марожанае ім не пашкодзіць. Добра, я згодная. Пераўпэўнілі канчаткова. І вы, сябры, калі вам трэба ісці да стаматолага, не адкладвайце гэта на доўгі час. На канікулах запланаваць візіт да доктара прасцей. І думаю, бацькі, калі вы вылечыце зубкі, з задавальненнем зробяць вам невялічкі прыемны падаруначак. А маленечкую частку падаруначка можна атрымаць перад тым, як ісці да доктара, а? Намякаеш на мультик? Думаю, гэта можна. Сябры, мультфільм. Сябры,
Мы з хлопчиками собралися до стоматолога. Я лячить зуб, а яны для падтрымки. Таму мы з вами развітваемся. Жадаем усім цудоўнага дня. А зусім хутка я раскажу вам, як вылечыла свой зубик. Мы раскажам вам шмат цікавага, калі зноў сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! А напрыканцы яшчэ адзін цікавы і вясёлы мульцік ад мяне. Паглядзім і адразу пойдзем. Добра.